Студзеньскія музычныя вечары праходзяць ажно з 88-го года і з таго часу сталі сапраўдным культурным брэндам. Сёлетні фестываль ужо 31-й, і да яго рыхтуюцца як на абласным, так і на рэспубліканскім узроўні. Наш славный город Брест вошел в год празднования своего тысячелетия. Ну и одним из ярких и больших мероприятий, первых мероприятий в этом году, конечно, это будет мероприятие январские музыкальные вечера. Фестываль – гэта сумесны праект Міністэрства культуры, абласных і гарадскіх улад і грамадскіх арганізацый, а галоўны ідэйны натхняльнік Лілія Батырова, нязменны дырэктар студзеньскіх музычных вечароў. Штогод арганізатары імкнуцца нечым здзівіць гледашоў. Это большое событие, что к нам приезжает театр, известный во всем мире, это, конечно, Ля Скала. И мне помог в этом наш замечательный друг, который был 7 раз посещал, Антонио Аминдуни. Акрамя артыстаў сусветна вядомага опернага тэатра, у вечарах возьмуць удзел больш за 200 выканаўцаў з 10 краін. У тым ліку госці з Германіі, Францыі, Китая і Японіі. Сярод іх гітарыст-віртуоз Том Сінатра, пляменнік легендарнага амерыканскага спевака Фрэнка Сінатры. Арганізатары абяцаюць даступныя цэны на білеты, бо важна, каб усе жадаючыя маглі далучыцца да высокага мастацтва. Многое несет человеку, несет те незыблемые истины, которые остаются на века. Понимаете, классика – это на века, это не какая-то сиюминутная песенка, которая, может быть, забудется послезавтра. Вечары пройдуць на сцэне Брэсцкага акадэмічнага тэатра драмы. Білеты яшчэ можна набыць у тэатральнай касе. Валентин Бойко, Александр Севицкий, телерадиокомпания «Брест».